Добрый день, поважаные одиннадцатикласники! Разглядим тему «Показ прислужников оккупационного режима. Мастацкая символика знака беды» Василя Быкова. Звернемся до характеристики полицаев, выявим мастацкую символику у творы. Шмат уваги у оповести Василь Быков уделил в образом прислужников оккупантов, якія чынілі здзек над мірным насельніцтвам. Гэта каландзёнак, недасека, гуш, менавіта паліцаі, свае людзі, да якіх больш падыходзіць слова «нелюдзі», загубілі Петрака і Степаніду. Пісьменнік дапамагаў чытачу зразумець прычыны маральнага падзення паліцаю, расказваючы пра драматычныя падзеі 1930-х гадоў. У кожнага з іх быў свой шлях да здрады, аднак у асноўным паліцаямі станавіліся людзі, якіх пакрыўдзіла савецкая ўлада. Асабліва лютуе Зміцер Гуш, сын селяніна Івана Гужова, якога ў гады калектывізацыі несправядліва раскулачылі. Яшчэ з тых гадоў ён затаіў вялікую крыўду і нянавісць. Калі было прынята рашэнне аб раскулачванні іх сям'і, ён падаўся ў банду, а ў час вайны, дачакаўшыся свайго моманту, помсціць усім былым актывістам і аднавяскоўцам за несправядлівыя адносіны да бацькі. Разам з такімі ж здраднікамі, Патапам Каладзёнкам і Антосем Недасекам, ён з'яўляецца на хутары багацькаў. Паводзіць сябе нахабна, вымагаючы выпіўку і закуску. Паліцаю баяцца, бо здраднікі расстралялі чырвонаармейца, павесілі двух камуністаў. Гуш камандаваў расправамі над яўрэямі, рабаваў і дзяліў іх нажытак паміж паліцаямі, даваў інструкцыі іншым карнікам. Людзі памятаюць, што Зміцер Гуш быў з маленства дрэнны, абіраў сады, крыўдзіў меншых, разбойнічаў. Ён узненавідзіў зямлю і працу на ёй. У калектывізацыю ён уцёк ад раскулачвання, а ў вайну з'явіўся з вінтоўкай у руках, каб помсціць за мінулае. Гуш пагражае Степанідзе расправай за тое, што была калгаснай актывісткай, тлумачыць прычыны свайго здрадніцтва. «Я цяпер чаго сюды прыбіўся? Думаеш немцам служыць? Чхаў я на немцаў, мне трэба расчытацца з некаторымі, з калхознічкамі, што тут раскашавалі, як мой бацька на Салаўках», канаў. Помслівы, бязлітасны, амаральны паліцай цешыцца ўладай над людзьмі, якую далі яму акупанты, не баючыся ні людскога, ні боскага суда. «А цяпер у мяне ўласць, поўная, я ж цяпер для вас вышэй, чым сельсавет, вышэй, чым райкам, я ж магу любога стрэльнуць, а магу і наградзіць». Паліцаі Каландзёнак і Недасека такія ж небяспечныя, як і Гуш. Патап Каландзёнак па аўтарскай характарыстыцы ні мужчына, ні баба. Гэта няшчасны, у многім абдзелены прыродай чалавек, злосны па натуры, які ў час вайны адчуў, што прыйшла яго пара. Да вайны ён жыў з хворай маці, выконваў розныя даручэнні прадстаўнікоў мясцовай улады, меў выгляд маўклівага пераростка, прыглядваўся, прыслухоўваўся да ўсяго, пачаў гарнуцца да спраў дарослых, бывала, не прапускаў ні аднаго сходу, з ранку да позняй ночы тырчэў у сельсавеце, слухаў, маўчаў. А потым пісаў нататкі ў раённую газету. Нават у маленстве дзеці не любілі гэтага маўчына, не гулялі з ім, хоць Патап нікога не крыўдзіў, заўсёды ён быў сам па сабе. Вяскоўцы адносяцца да Каладзёнка з агідай і адначасова баяцца яго. Ён, зразумеўшы і ацаніўшы магчымасці новага жыцця, пачаў праяўляць класавую пільнасць, пісаў паклёпы на аднавяскоўцаў і пасылаў іх у раённую газету. Селькору-даносчыку верылі, яго допісы друкавалі, бо чыноўнікам-кар'ерыстам патрэбны былі высокія паказчыкі і па калектывізацыі, і па раскулачванні. Степаніда памятае, як у час калектывізацыі Каландзёнак кражыўся на добрыя рэквізаваныя боты. Малады, пісьменны, ён усё рабіў быццам бы правільна, а нічога, апроч крыўды і нянавісці, да сябе не выклікаў у вяскоўцаў. Перад вайной Каландзёнак быў прызваны ў войска,
але праз месяц схуднелы, у вайсковых трантах вярнуўся. Немцы адпусцілі з лагера для ваеннапалонных. Каландзёнак гатовы страляць і забіваць не разбіраючыся. Ён не мае ні павагі, ні літасці да сваіх аднавяскоўцаў. У паліцыю ідзе, каб выратаваць сваё жыццё. Эгаістычны разлік у яго на першым плане. Для Каландзёнка і такіх, як ён, не існуе высокіх маральных, гуманістычных ідэалаў. Антос Недасека, на першы погляд, ціхі і бяскрыўдны паліцай. Ён з'яўляецца на хутары багацькаў разам з мясцовымі паліцаямі. Нават скардзіцца Степанідзе, што і яго гуш абяцаў застрэліць. Ён просіць у Степаніды паесці, і яна нават шкадуе яго. Антос Недасека тлумачыць, што ў паліцыю пайшоў, баючыся, каб яго не расстралялі з-за брата, савецкага работніка Новіка, што ён клапоціцца пра выратаванне сваіх шасцярых дзяцей. Недасека шукае сабе апраўданне, каб не дзеці, збег бы куды ў лес. Ратуючы сваіх дзяцей, ён гатовы забіваць. Абмежаваны, маральна прымітыўны прыстасаванец, Недасека служыць злу. Ён гатовы дакладна выканаць самыя злачынныя загады сваіх гаспадароў, абы толькі непрыемнасці не кранулі яго. Некалі Антос падладзіўся да савецкай улады, спекулюючы сваёй беднасцю і многадзетнасцю. Зараз таксама прыстасоўваецца, дбаючы толькі пра сябе. Размова з Степаніды з Недасекам раскрывае яго агіднасць, прадажнасць. Праз думкі гераіні аўтар даў яму трапную характарыстыку. Такіх не навучыш, нічога ім не зразумець, бо далей свайго карыта ім не дадзена бачыць. Такія ад прыроды сляпыя да маленькага пробліску чалавечнасці, дбаюць толькі аб сабе і апраўдваюцца часам дзецьмі. Божа, што будзе яшчэ з іхніх дзяцей, што яны пярэймуць ад гэтых во таткаў? Пісьменнік паказаў, што парушэнне спрадвечнай народнай этыкі, хрысціянскіх уяўленняў пра дабро і зло вядзе грамадства да амаральнасці, да самага страшнага падзення і злачынства, забойства. Народная маральная ацэнка здраднікам у творы даецца і словамі «нелюдзі», «звяругі», «гадаўё». Аўтар заклікае да роздуму пра вайну як пра чуму, гора. Але калі гэтая чума праз сваіх, вясковых, тутэйшых людзей, вядомых усім да трэцяга калена, якія раптам перасталі быць тымі, кім былі ўсё жыццё, а зрабіліся нелюдзямі, звяр'ём, падуладным толькі гэтым набрыдам немцам, тады як разумець тое? Ці можа яны і не былі людзьмі, адно прытвараліся імі ўсе гады да вайны, якая разбудзіла ў іх звярух? Васіль Быкаў, паставіўшы сваіх герояў у экстрэмальныя ўмовы, правяраў іх на людскасць, імкнучыся спасцігнуць меру чалавечага ў чалавеку. Аналітычнае даследаванне аўтарам духоўнага свету і маральнага аблічча герояў дазваляе гаварыць пра псіхалагізм як важную рысу яго пісьменніцкага стылю. Аўтарскі псіхалагізм у аповесці «Знак бяды» раскрыўся ў поўным і падрабязным выяўленні пачуццяў, думак, перажыванняў многіх герояў твора. Для ўвасаблення характару, псіхалогіі герояў пісьменнік карыстаўся рознымі мастацка-выяўленчымі сродкамі, але часцей за ўсё прыёмам перадачы думак герояў, іх унутраных маналогаў, а таксама ўжываў эмацыянальна напоўненыя выказванні, апісанні жэстаў, мімікі, рухаў. Аповесць «Знак бяды» арыгінальная тым, што сваю маральна-філасофскую ацэнку падзей Васіль Быкаў увасобіў не толькі праз вобразы галоўных герояў, але і пры дапамозе шэрагу вобразаў-сімвалаў, знакаў бяды. Мёртвы жаворанак, Галгофа, крыж, неўзарваная бомба. Гэта сведчыць пра тое, што творча-эстэтычная сістэма пісьменніка ускладняецца і ўзбагачаецца за кошт умоўна-міфатворчых сродкаў і набыткаў духоўнай культуры беларускага народа і агульначалавечых традыцый. Абноўлена сімвалічнае значэнне набывае і само месца дзеяння – хутар, які ў літаратуры з 1920-х гадоў і да нядаўняга часу ўспрымаўся як сімвал уласніцтва.
Менавіта на хутары адбываецца сутыкненне добра і зла, разгортваецца смяротны паядынак людскага з нялюдскім. Сімвалічна, што твор пачынаецца з апісання зруйнаванага, здзічэлага месца, дзе некалі быў хутар і жыццё ішло па спрадвечных законах. Сюды не вярнуліся чаканыя дзеці багацькаў, каб адрадзіць жыццё. Мёртвую птушку, жаворонка, Пятрок і Степаніда знайшлі на маладой руні, упершыню засеянага свайго поля. Было гэта якраз у вербную нядзелю. Маладыя гаспадары ўстрывожыліся гэтым знакам, які нёс дрэннае прадчуванне. Самагуства Яхімоўскага ў вербную нядзелю, мёртвы жаворонак у жытнёвай руні, сталі знакамі бяды будучага жыцця сям'і. Неўрадлівае поле багацькаў і крыж, устаноўлены Петраком на ім, вяскоўцы назвалі Петраковай Галгофай. Ад цяжкай працы на гэтым полі сканаў конь, знясіліўся сам Пятрок. Набожны чалавек, ён ставіў на гэтым полі крыж са словамі: «Памажы, Божа, не адступіся ад рабоў тваіх». Спадзяваўся, што ўсявышні адвядзе бяду ад гэтай зямлі і ад іх, людзей, якія тут працуюць. Сама назва Галгофа сімвалізуе слёзы, працу і людскія пакуты. Хутар стаў сапраўднай Галгофай, дзе Пятрок і Степаніда гінуць, баронячыся ад паліцаю. Вялікі драўляны крыж, які ставяць на неўрадлівым полі багацькі, просячы гэтым дапамогі і спагаты ва ўсявышняга, а пасля спілаваны камсамольцамі, увасабляе драматызм жыцця чалавека. Пры дапамозе гэтага сімвалічнага вобраза аўтар падказаў чытачу, што яго героям давядзецца прайсці праз вялікія выпрабаванні і пакуты. Лёсы Петрака і Степаніды, іх пакутніцкая гібель нагадваюць лёс і пакуты Ісуса Хрыста. Несумненна, што гэтыя вобразы-сімвалы, матывы выпрабаванняў волі, маралі, духоўных якасцей герояў маюць біблейскае паходжанне. Ёмісты і глыбокі філасофскі падтэкст нададзены старонкам твора, дзе Васіль Быкаў праводзіў думку пра яднанне чалавека і прыроды, селяніна і зямлі. У аснове паняццяў пра дабро і зло, сапраўдную культуру ляжаць земляробскія па прыродзе сваёй, а значыць вясковыя ўяўленні. Васіль Быкаў па-мастацку асэнсоўваў філасофію існавання чалавека, найперш маральнага выбару чалавека ва ўмовах непераадольных абставін. А цяпер выканайце заданні і адкажыце на пытанні.